Любавацца брыстам з вышыні птушынага палёту і трымаць горад на далоні можна ўжо амаль 3 гады. Адразу 40-метровае кола агляду стала самым папулярным атракцыёнам абласнога цэнтра. Толькі летась сюды было прададзена 97 тысяч білетаў. За апошнія 5 гадоў парк адкрыў 4 новых атракцыёна. Акрамя кола агляду, гэта зігзаг, мікс, ланцуговая карусель. Усе яны таксама на піку папулярнасці наведвальнікаў. Сёлета з навінак дзіцячы паравозік клоун-чаравічок. У планах на наступны год падарыць гараджанам аўтадром ва ўсходнім парку абласнога цэнтра. На пачатку новага сезону таксама некаторыя атракцыёны атрымліваюць другое жыццё. Іх правяраюць на максімальную працаздольнасць, робяць больш сучаснымі. На 2 парках, то есть это парк по улице Ленина 3 и парк воинов-интенданцистов, насчитывается 26 аттракционов. 18 из них, которые подлежат Госпромнадзору по проверкам. То есть на сегодняшний день все аттракционы прошли диагностирование и свидетельствование, готовы на сезон 2020 года. Усе атракцыёны да новага сезону гатовы, але зараз у сувязі з неспрыяльнай эпідсітуацыяй па каронавірусу ў парку адзначаецца значны спад наведвальнікаў. Чэргаў у касы няма, таму і атракцыёны амаль не працуюць. Нават тых, хто прыходзіць проста пагуляць, таксама заўважыць рэдкасць.